Достойний Ісус Христос. Праз некалькі хвілін распачнецца урачыстая імша Вячэры Пана. Падчас святога пасхальнага трыдума касцёл урачыста адзначае найбольшую таямніцу нашага адкуплення. У асаблівых цэлебрацыях, успамінаючы укрыжаванне, пахаванне і з мёртвых паўстанне свайго Пана, Езуса Хрыста. Сёння мы збіраемся вакол Хрыста Пана, як вучні на апошняй вячэры. Удзельнічаем у тых жа падзеях. Пан Езус сам запрашае нас да супольнага стала. Ён возьме хлеб і віно і пераменіць іх у сваё цела і кроў, каб нас накарміць. Усё гэта ён чыніць з любові да нас. Перад адыходам да Айца Христус пакіне нам запавет любові, нягледзячы на ноч здрады і нявернасці, нягледзячы на блізкую муку і крыжовую смерць. Гэтым запаветам з'яўляецца ён сам. Езус застаўся з намі ў сакраментальных знаках, асабліва ў Еўхарыстыі і святарстве, устанаўленне якіх сёння ўспамінаем. Чыніць гэта Дух Святы, моцай якога жывём. Адыходзячы, Христус абавязаў нас да ўзаемнай любові. Гэта мы бачым на прыкладзе, калі Пан Езус мые ногі сваім вучням. Так ён загадаў нам кіравацца ў жыцці гэтым прынцыпам любові. Гэта мой запавет, каб вы любілі адзін аднаго, як я узлюбіў вас.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem twoim. Teraz, drogie braty i siostry, na tej Eucharystii, na tej Świętej Mszy, wieczery Pana. Jak to вот na początku Tryduum Paschalnego kreślił znak krzyża, jak rozpocząć najbardziej niezwyczajną liturgię, jak wiemy, jaka się nie kończyca. I ona będzie prociągać się i zawtra, i w sobotę, i tylko w noc z soboty na niedzielę. Dla nas znowu będzie to już błogosławienie u Воскреслого Pana, jaki rozpocznie nas świadczyć o tej prawdzie. Тому ось ten czas, jaki my będziemy przeżywać, ten Tryduum Paschalny, to одна liturgia, w jaką my сегодня wchodzimy, a to znaczy, że kiedy na сегодня nie kończyться, to usiąd tym, czym my będziemy żyć. Wszystkie te dni tak samo zjawляються liturgią. Nasze same proste, zwyczajne sprawy, jakie będziemy wykonywać. Na pewno będziemy rychtować do światła, jeszcze przebierać może nasze domy, gotować jeżu, susтракаться, może dbać pro jakieś podarunki, czy jeszcze jakieś inne sprawy. Pospróbujcie to przeżyć jakąś liturgię, to znaczy jak той moment, jaki my chcemy chwalić Gospoda усім swoim życiem, усім tym, co my czynimy, усім tym, czym my żyjemy. I tylko w taki sposób, że ta liturgia nabierze głębokiego sensu i wypełnić wszystko nasze życie, i napełnić je усім. Ja na początku tej liturgii wszystkich was witaję. I особливий sposób tak samo witaję tych, kto zluczaється z nami przez online transляції, kto może się nie może być razem z nami. Was zapraszam na ten czas. Naprawdę trwać razem z nami na modlitwie. Jak przeżywając tę liturgię świętą, my naprawdę przybliżyli się do Gospoda. Przybliżyli się do tego, jaki pierwszy nas polubił. I jak będziemy rozważać, oddam swoje życie dla naszego zbawienia. Głodno udzielnie żyć w tych świętych tajemnicach. Stanie o prawdzie przed Bogiem i prosi, niech rozłosi nasze grzechy i prawiny. Spowiadają się Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Христе, змилуйся над нами.
Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, Баранко Божий, Сыне Отца, яки дарешь на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки дарешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. Вот только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, Духом Святым ухваленный, Бога Отца. Ciszej naszych serca, prostawimy Bogu tej prośby, intencje, z jakimi dzisiaj приходимо на эту Eucharystию. А ми эту святую мшу отправляем в наступних інтенціях. Ksiądz Владимир молиться о дарі життя вічного для святої пам'яті Марії, червова мша Григоріанська. Я эту святую мшу отправляю інтенцію молитві ще Божого благословення, всіх потрібних ласках, дара Духа Святого, для нас księdza Владимира. У гэтые сённяшнія свята, Великий Четверг, ну і так само з подякою Пану Богу за дар покликання і за ті усі дари, які Він нас даруває. Молимся. Боже, ми вшановуємо найсвятейшу вечеру, подчас якої Твой єдинородний Син, перед тим, як отдать себе на смерть, покинул костелу новую вечную охвяру и по силах своей любови. Просим Тебе, дай нам з этой великой таємниці черпать полноту життя и любови. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Розпочинається літургія слова. У першому читанні почуємо про споживання пасхального ягняці, яким кормився вибраний народ у ноч його визволення. Гэта вызваленне было пачаткам таксама і нашага вызвалення, здзейсненага Христом, баранкам Божым, які праз сваю кроў выбавіў нас з няволі граху і смерці. Пакармам вызвалення Божага люду новага запавету, гэта значыць нас, з'яўляецца Эўхарыстыя. Святы апостол Павел у другім чытанні перадае нам апісанне устанаўлення Эўхарыстыі. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею і Аарону у зямлі егіпецкай: месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён будзе для вас першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраэля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дома. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня,
то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без загану, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля ўся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканне. І возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні. Будуць есці яго з паснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны вашыя будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан. І будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго як свята Пана праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чым аддзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне. Келих збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Каштоўная ў вачах Пана, смерць яго святых. Я слуга твой, сын слуги твоей, ты разорвал мои кайданы. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Я принесу тебе ахвяру хвалы и буду закликать имя Пана. Выконую свои обяцания для Пана перед усім яго народом. Келих заповету, гэта кроў збаўцы. Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да Карынцянам. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб
і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль Ён не прыйдзе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Владар веков. Даю вам новую заповедь, как любили один одного, як я полюбил вас. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Перед святом Пасхи Jezus, ведаючи, што прыйшла ягоная гадзіна, перайсці з гэтага свету да Айца, полюбіўшы сваіх у свеце да рэшты полюбіў іх. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымонавага Іскарыёта, каб выдаў яго, Jezus, ведаючы, што Айцец усё аддаў рукі ягоныя, і што Ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў за стала, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра, той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Jezus адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: не абмыеш ніколі маіх ног. Jezus адказаў яму: «Калі я не абмыю цябе, не будзеш мне ўдзелу са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо увесь чысты. І вы чысты, але не ўсе. Бо ведаў, хто выдасць яго, таму сказаў: не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікамі Пана, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, Пан і настаўнік, абмыў вам ногі,
то и вы повинны обывать ноги один одному. Я дал вам приклад, как и вы робили, як я зробив вам. Это слово Пана. Милованы в Христе, браты и сестры, сегодняшняя литургия пасхального триду называется литургия Вечеры Пана. И тому можем сказать, что сегодня мы с вами находимся на вечере. Так как Иисус это учинил со своими учнями перед своей мукою, перед своей смертью, пережил вечеру. Але это не просто такая вечера, яку мы споживаем кожного дня. Może w poście radziej, może odmawiają się, ale tak zazwyczaj. Ale ta wieczera, jaką nazywamy paschalnej, jaka zjawляется dla wybranego naroda pewnym takim sposobem, wielmi takim jasnym, jak pamiętać про najważniejszą historię u życiu wybranego naroda. Bo to nadzwyczajna historia. Bo to historia nadziei. To historia nadziei, jaka ma na imię wolność, swoboda. Херня Пасха з'являється передусім оповіданням об свободі, об визволенні, об свободі, яку отримують найслабіші. І в этом незвичайність этой події, чи этого моменту. Бо ті найслабіші, які освободжаються з рук тих, хто тримає владу, хто відчуває себе моцним. Пасха – це історія о тим, що слабость станеться великою мocą. І думаю, це вельми важливо. Так само кожному з нас, це ще раз усвідомить відносно власного життя. Что Пасха, это история о том, что слабость может стать у Бога моцной. И про то, что моц и влада становятся бессильными, так направду. Это великое такое вещение вызволения. Это великое обвещение этой свободы. В этом есть Пасха. И об этом есть история. И что цікаво, что Бог в эту память про эту збавчую подею змещает у святочной вечеры, якую мы сегодня с вами переживаем. Бо успомин этих подей заўсёды адбываецца падчас пасхальнай вечеры, калі мы прасачылі б гісторыю выбранага народу і іхнае перажыванне Пасхі, то гэта што не іншае менавіта, як тое узгаданне гэтай праўды.
І вось гэтая праўда была ўключана ў пэўныя адпаведныя стравы гэтай вячэры, якія былі на стале. Ну, для нас, канешне, вось гэта гісторыя выбранага народу, думаю, трошки далекаватая. Ну, мало хто, думаю, моцна так цікавіўся, уваходзіў у глыбіню вось гэтага ўсяго. Але паглядзіце, для нас, думаю, такім блізкім з'яўляецца наша вігілія, Божае нараджэнне. Так сама гэта вось гэта праўда, якую мы адкрываем падчас спажывання пасілку. Як бы закаранёная вось у тым, што не толькі ў словах пэўных, якія мы выказваем, але менавіта у тым, што мы спажываем. І вось гэты ўспамін аб гэтых праўдах, аб гэтым вызваленні, так naprawdę адбываецца падчас пасхальнай вячэры, і яно развіваецца разам з гэтай самой вячэрай, якую ізраіліты спажываюць. Гэтым стравам вячэры спадарожнічала біблійнае апавяданне. Галава сям'і браў на сябе вось гэту ролю не проста даваць, спажываць ежу, але менавіта апавядаць гісторыю, каб яна не была забытая, каб яе папросту не выкараніць. І вось гэтае спадарожнічала, вось гэтае апавяданне, так званае хагада, так яе называлі. Гэта было слова, якое мела тлумачыць значэнне усяго того, што адбываецца. Главное, гэта не для таго, каб паесці сядалі. Спажывалі, канешне. Але ў першую чаргу, каб яшчэ раз нанова усвядоміць сабе і вытлумачыць паасобна вось тое, што адбываецца. Бяручы менавіта ўвагу, звяртаючы ўвагу на тыя паасобныя стравы, якія былі на стале. Але як бы слоў замала, і таму вось гэта памяць закладзена ў гэтых стравах. Як бы Бог у якімсьці сэнсе такі думаў, што замала толькі, каб мы пачулі. Паглядзіце, так ёсць у нашым жыцці, што некаторыя рэчы мы ўжо чулі не раз. Ну, нібы як бы і пачулі, але за якийсь час зноў забываемся і зноў стануцца як бы неактуальнымі. Як бы нібы гэта слово дакранаецца да нас, але праходзіць далей. Як бы словаў замала. І таму вось гэтыя словы падмацоўваюцца гэтым спажываннем. Каб гэта праўда, вось праз гэта спажыванне пэўных страў пранікла ў наша нутро, каб яно ў нас увайшло, каб стала часткай нас. Бо дакладна так і ёсць, калі мы штосьці спажываем, то яно становіцца часткай нас. Калі ізраіліты спажывалі стравы, якія ім прапаміналі вось гэтую няволю і вызваленне. Гэтую няволю прапаміналі горкія зёлы, пра якія мы сёння чулі таксама. В гэтым біблійным апавяданні горкія зёлы. Бо гэтая гора з'яўляецца вось няволяй. Mamy пэўнае таксама аднясенне да гэтай вось стравы у нашым велікодным сняданню. Не ведаю, як у вашых сем'ях, але у маёй традыцыйна на вігілійнай вось велікодным стале на сняданню быў хлеб. Гэта такі, але не такі слабенькі, але такі моцны выкопвалі, націралі на гэта, такі, который мае моц. І калі яго спажываеш, то аж нават і слёзы могуць пайсці, такі ён моцны. Дзеля чаго? Не проста так. Ну, канешне, ён надае пэўны смак, але ў першую чаргу таксама, каб мы сабе ўсвядомілі, чым ёсць няволя. Чым ёсць вось гэта тыя горкія зёлы, якія маюць прыпамінаць выбранаму народу і таксама нам, чым ёсць няволя. Што гэта штосьці, што з'яўляецца горыччу, з'яўляецца пэўнымі слязьмі. І вось пасля гэтых горкіх зёлаў пачынаецца як бы такі ўжо іншы такі знак. Пачынаецца спажыванне віна. Было 4 келіхі, якія мелі сімвалізаваць
ўжо штосьці іншае, вось вызваленне, каралеўскую годнасць. У гэтым вось і ёсць вось гэты такі пераход, які адбываўся, пераход ад няволі, ад гэтых горкіх зёл да годнасці каралеўскай свабоды, якую мы можам атрымаць і атрымоўваем у Богу, і толькі ў ім. Яны таксама падчас Пасхі, падчас вячэры, якую спажываў Езус, і якую спажывалі ізраіліты, быў таксама заўсёды вось гэты прэсны хлеб, праснакі, прэсны, без закваскі хлеб. Чаму ён менавіта такі? Ну, таму што ізраіліты не паспелі яго заквасіць, не паспелі зрабіць такі, таму бралі таксама тое, што было. Ведаеце, Маісей распавядаў і рыхтаваў іх, яны яго слухалі, і былі з аднаго боку нібы і гатовыя, але калі прыйшоў той час, калі якby вось гэты выходзіў, то так naprawdę здарылася тое, што папросту да канца не мелі падыхла, таму бяруць гэты прэсны хлеб. Таксама і яго спажываюць. І на гэта ўспамін, так само як і Езус узбярэ гэты прэсны хлеб падчас вячэры са сваімі вучнямі, так і мы у касцёле на працягу стагоддзяў пра святароў бярем гэты хлеб, які стаецца целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Той хлеб жыцця, які мы спажываем. Але, ведаеце, гэты прэсны хлеб мае таксама пэўнае значэнне. Думаю, вельмі важнае. Бо з'яўляецца такім сімвалам таго моманту, калі раптоўна адкрываюцца дзверы, трэба выходзіць. Трэба выходзіць нават тады, калі мы нават і не падрыхтаваны. Калі Бог кліча, бо гэта толькі адзін момант, які ёсць магчымасць. Пазней дзверы могуць зачыніцца і невядома, сколькі яшчэ будзе чакаць. Ведаеце, Ізраіль чакаў на збаўцу стагоддзямі, запавядаўшы вось гэта стагоддзямі чакалі на збаўцу. Можа, некаторыя ўжо і сумняваліся і думалі, што гэта ўсе абяцанні нічога не вартыя. Але таксама і ведаем пра тое, калі збаўца прыйшоў, часамі яго не пастрафілі, часамі большасці не патрафілі распазнаць. Таму так важна вось гэты прэсны хлеб, гэтыя праснакі, як сімвал нашай гатоўнасці. Пане Божа, я гатовы. Калі ты мне паклічаш, калі мяне ты запросіш, я гатовы пайсці за табою у гэтую хвіліну, у гэты момант. Гэта таямніца нашага адкуплення. Гэта таямніца выхаду, цярпення, смерці Езуса на крыжы, яго нацяленне. Бог вось злучыў з пасілкам. Паглядзіце, імша таксама з'яўляецца пасілкам. Мы спажываем, мы напаўняемся. Мы спажываем вось гэты не проста ўжо прэсны хлеб, як якісьці сімвал чи знак, але ведаем, што спажываем самого Христа, самого Бога. І чаму менавіта вось у такі спосаб Бог хацеў пакінуць нам гэтую праўду? Таму што вось гэтыя стравы чи спажыванне ежы патрабуе таксама ад нас свежасці. Думаю, кожны з нас ведае, што у большасці, конечно, ёсць такія стравы, которые смакуюць тады, калі трошкі паляжаць, калі пабудуць на другі чи на трэці дзень. Но з такіх, которых я ведаю, чи магу прыгатаваць, это бігус. Ён смакуе найсмачней на трэці нават дзень, калі ўжо так вось начнецца ўжо прытэм. Але ў большасці самі ведаем, што ўсё смакуе найлепш, калі воно вось свежае. Хлеб, ще часамі цёплы, з карынку як адарваць. Значит, што можа быць смачнейшае? І так далей. Так направду усе вось гэтыя знакі, і хлеб, і віно, і ўсё, і той баранак, якого ізраіліты спажывалі, так направду смакуе тады, калі яно свежае, калі яно актуальнае, калі яно цяпер. І таму таксама вось у гэтых сімвалах, у гэтых знаках ёсць такое прыпамненне для ўсіх нас а тым, што гэта вячэра для нас, вось якую мы сёння перажываем, вячэра Пана, павінна для нас таксама быць вось такой актуальнай, дзейснай. Гэта не проста ўспамін пра штосьці, пра Маісея, пра выбраны народ, які выходзіць, які ідзе ў абяцаную зямлю.
Гэта не проста ўспамін пра Пятра, апосталаў і Юду Іскарыёта, які здрадзіў Хрыста. Але гэта так naprawdę гэта пра нас, пра нашу актуальнасць і пра нашу здольнасць тут і цяпер зрабіць вось гэты выхад, пераход з няволі да свабоды, з няволі грахоўнай да свабоды жыцця ў Богу. Гэта пра гэта сённяшняя ўрачыстасць і гэта сённяшняя апошняя вячэра чи вячэра Пана. Менавіта вось гэта, бо паглядзіце, гэта актуальнасць настолькі важна мой момант тут і цяпер. Думаю, кожны з нас, калі б так запытацца, то мог распавесці гісторыю пра то, як Бог дзейнічаў, як Бог нас вызваляў. Напэўна, у жыцці кожнага з нас быў той момант асаблівы, калі мы дасведчылі вось гэта дотыку Божага. Але не пра гэтую гісторыю сёння Бог хоча, каб мы ўспаміналі, але каб сабе адказалі сёння тут і цяпер, дзе я сёння знаходжуся, дзе ёсць сёння маё месца. І як ёсць з маёй свабодаю ад тых розных залежнасцяў, ад тых маіх няволяў, у якія сам магу ўвайсці. Пэўна, што для мяне сёння мая няволя, з якой трэба, каб Бог мяне вызваліў. Што гэта для мяне ёсць, тут і цяпер, актуальна. І ці сёння я гатовы таксама, калі адчыняцца гэтыя дзверы, а яны адкрываюцца для нас, сапраўды пайсці, нават калі па-людскі кажучы, мы не гатовыя. Часамі так і тлумачым, я яшчэ не гатовы. А калі Бог кліча, калі Ён дае гэты шанс, трэба папросту пайсці. Бо так naprawdę перамена і аднова не ад нас жа залежыць, але ад Господа, ад Ягонай ласкі. Канешне, вось гэтым стравам Езус даў надзвычайнае значэнне, калі ўзяў хлеб і віно і сказаў гэтае слово, яке мы сёння пачулі: бярыце і ешце, бярыце і піце. Гэта маё цела і гэта мая кроў. Бо з целам і крывёю Езуса да нас прыходзіць яшчэ одна вельмі важная праўда, якую трэба сёння сабе прыпомніць, а можа для кагосьці нават і адкрыць. Справа не ў тым, што мы свабодныя, што мы адкупленыя. Кахана, справа ў тым, што мы збаўленыя цаною цела і крыві Езуса Хрыста. І аб гэтым ніколі не можам забывацца. Што мы збаўленыя цаною Ягонае жыцця і смерці. Мы сталіся вольнымі, бо Езус на сябе ўзяў нашу няволю. І гэта менавіта схавана таксама у гэтым такім вялікім знаку абмывання ног, якое з-за пандэміі чарговы год не будзе. Таксама у літургіі, але думаю, наступного годзе, напэўна, ўжо гэта будзем чыніць. Бо яна мае вялікае такое значэнне і вялікую прамову. Але мы можам сабе гэта ўявіць, маем уяўленне. Напэўна, маем добрае уяўленне, якое дазволіць нам гэта ўявіць вось гэты момант. Езус, якая спаўняе гэты чын нявольніка, раба, на вячэры, падчас якой вучні маюць перажыць сваё вызваленне. Калі ведаеце, наша капліца у гэтым таксама, думаю, надзвычайная. В тым сэнсе, што мы маем таксама такіх цудоўныя прыклады вось такой паставы. Гэта наш апекун нашай парафіі, святы Максіміліян Марыя Кольба. Гэта благаслаўлёныя сёстры назаретанкі з Навагрудка. Гэта тыя, якія дакладна гэта ўчынілі, аддалі сваё жыццё дзеля таго, каб іншыя маглі жыць. Таму Езус менавіта бярэ нашу няволю, каб мы маглі быць збаўленымі. І кожны з нас мае жыццё, таму што менавіта Езус памёр. Праз гэта мы маем жыццё, таму што Ён памірае дзеля нас. І мы падчас гэтай вячэры таксама пазнаем цану гэтай нашай свабоды. І гэта трэба
перажыць у сабе разам з гэтым святым пакарным, які мы спажываем. Таму таксама мы так моцна падкрэслівалі гэта і гаварылі, прасілі таксама аб падрыхтоўцы сэрца, аб тым, каб паяднацца з Богам, каб не адкладаць гэтага моманту. Бо гэтую праўду можна зразумець і прыняць толькі вось у такі спосаб. Праз прыняцце святой камуніі яна стаецца часткай мяне. Яна просто пасяляецца ўва мне, і мы яе адкрываем, пазнаем. Ешце і піце гэта, чыніце на мою памяць. Але яшчэ ёсць таксама вельмі важны момант гэтай вячэры. Гэта тое, што гэтую вячэру мы спажываем у супольнасці, так як святая імша, так як гэтая Еўхарыстыя. Мы яе спажываем у супольнасці. Гэта не так, што кожны з нас бярэ штосьці ў руку і ўцякае сабе ў выгаднае месца, дзесьці там пад дрэўца якое яшчэ ў вугал свой там, каб кажаць, не, мы гэта чынім разам пры гэтым алтары, вакол якога збіраемся вельмі часта. І гэта таксама вельмі такі важны знак. Хочаш для кожнага з нас Еўхарыстыя, напэўна, з'яўляецца вельмі важным, то яна таксама важная для нас з'яўляецца менавіта як для супольнасці. Бо менавіта разам мы з'яўляемся вольнымі. Хоць, канешне, разам можам быць таксама і зняволенымі. Таксама вось праз якісь памылкі нашы. І гэтая вячэра ставіць нам такое яшчэ пытанне. Менавіта пра нашы адносіны, пра нашу супольнасць, а менавіта пра нашу любоў адзін да другога. Яна гэта добрая нагода, каб зрабіць сабе такі рахунак сумлення адносна вось таго, што я і які я у гэтай нашай супольнасці. Бо ўжо не адзін год мы яе ствараем супольна разам. Канешне, за гэты час адбыліся пэўныя змены, хтосьці з'ехаў, хтосьці тут нават па Беларусі пераехаў, хтосьці ў іншую краіну, хтосьці ўжо адышоў з гэтага свету. Але таксама вельмі шмат тых, хто прыехаў, хто тут дзесьці пасяліўся і далучыўся да яе. Што ёсць для мяне вось гэта наша супольнасць, якую мы ўсе разам ствараем. Як я сябе ў ёй адчуваю, насколькі ўкладаю сваё сэрца да таго, каб яна узрастала. Чи маю ў сабе вось гэтую любоў, каб ёю дзяліцца, каб у любові стаць свабоднымі, бо свабода прыходзіць і вядзе да любові, так напраўда. Таму гэта такі цудоўны вобраз таксама выбранага народу, які добра знаем як абранніцы, якую Бог абірае, якую Бог і з якой хоча будаваць адносіны. Але гэта пакліканне да кожнага з нас. І гэту праўду Езус Хрыстус скажа менавіта падчас апошняй вячэры, у гэтай навуцы, якой кіруе да вучняў сваіх і для кожнага з нас. Запавядае вам, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Таму гэта чыніце на маю памяць. Любіць адзін аднаго, гэта таксама узяць міску ў рукі, стаць на калені, быць ногі. Любіць адзін аднаго, гэта значыць прабачыць. І ў гэтым паглядзіце, што найцяжэйшай хіба справай для Ізраіля, для народу, была менавіта справа прабачэння. Прабачэнне тым, ад каго яны ўцеклі, прабачэнне егіпцянам, якія іх зняволілі, якія іх пераследавалі, якія забівалі іхных дзяцей. І Бог гаворыць, пакуль ім не прабачыце сэрца, то так naprawdę, chociaż ciele wasze już będą poza granicami Egipta, to tak naprawdę zostaniecie się niewolnikami. Zostaniecie się w niewoli. I to kluczowa sprawa dla każdego z nas. Myślę, to sprawa naszego przebaczenia. Tych, kto może nas prześladuje, kto nas krzywdzi, z kim nam ciężko. Kiedy chcą stać swobodnymi, kiedy chcą u Bogu otrzymać tę wolność, u любові, то так naprawdę ось гэта трэба прайсці. Гэта трэба ўчыніць. Бо іначай папросту будзем заставацца ў гэтай няволі, а праз гэта закрыем магчымасць развівацца, ісці наперад, штосьці будаваць. Папросту не будзем будучыні там, дзе сэрца абцяжанае непрабачэннем, абцяжанае ненавісцю. Таму гэта вялікая і цяжкая
Nauka Jezusa Chrysta, jak że potrzebne dla każdego z nas, u большej czy mniejszej stopni. Kiedy temu dzisiaj my mamy taką możliwość troszkę u takim duchu ujawlenia, u duchowny sposób przeżyć w świecie obrat mandatem, tak jego nazywać, jak my ciano. Dzisiaj u swoich duмкach, kiedy nas może перенести się do tych ludzi, jakim trzeba było przebaczyć, kiedy takie jest. Może akurat wasze serce wolne od tej, wy szczęśliwe i możecie swobodnie żyć, ale kiedy tak jest, kiedy może ktoś dzisiaj potrzebuje waszego przebaczenia, serca, перенесите się i po prostu zrobicie w świecie czyn Jezusa Chrysta. U duchu. Po prostu stańcie tak naprawdę na koleni i obmyjcie im nogi, tak jak to uczynił Jezus Chrystus dla każdego z nas. Bo tylko w ten sposób my staniemy razem z Chrystusem, my staniemy swobodnymi, wolnymi u Jezusie Chryście, wolnymi u Bogu, pełnej любові. Kiedy to czynicie na moją pamięć. Zrobię właśnie taką chwilinku ciszenia jeszcze, jak my zmogli mianowito właśnie może sobie ujawić i перенести się u tej miejsca, czy do tej osoby, jakiej się w osobliwy sposób my chcieli z serca probaczyć, tak jak u любові i u jedności z Bogiem być swobodnymi i przeżyć Paschu. Amen. До Бога, який праз крыжовую ахвяру своего Сына жадае, каб мы приносили в ахвяру самих себе, взнесем наши покорные просьбы. Молимся о Божие благословение для Папы Францишка и всех бискупов, для всех святоров Беларуси и свету. Особливо молимся об мост Духа Святого и опецы Панны Марии для ксенза Олега и ксенза Владимира, Каспашаной, целебруючи святейшую ахвяру и с глубокой верой обещающей Божие Слово, и они сами возрастали в святости и верно служили Божьему народу. Христе, просим Тебя. Молимся о покликаннях. Особливо молимся о покликаннях до монашеских супольностей, отцов Христосовцев и сестр Назаретанок. Как ты из нас, кого Бог выбирая, отважно пошли за им. Молимся так само за тых, кто рыхтуется до святарского и монашеского служения в костеле, как были верные выбранному шляху и возрастали у необходных цнотах. Христе, просим Тебя. Молимся об навертании и покаянии нашего народа, об спынении войны и супокою в свете. Молимся об умацовании Божией лаской
для ўсіх, хто сёння нясе крыж вайны, несправядлівасці, цярпення і асуджэння. Христе, просим Тебе. Молімся за памерлых, асабліва за Марыю, а таксама за памерлых святароў, якія нас хрысцілі, благаслаўлялі, сужанстве і ўдзялялі іншыя сакраменты, каб Пан Бог адарыў іх вечным адпачынкам і святлом у небе. Христе, просим Тебе. Молимся за нашу евхаристичную супольнасць, хто присутнуў у капліцы і хто моліцца разам праз трансляцыю. Просім аб дар жывой веры, каб мы пакорна, адказна і паслухмяна наследовали Иисуса Христа у Его святым костеле. Христе, просим Тебе. Божа, дзякуючы Табе за найсвяцейшы дар адкуплення, які аднаўляецца ў кожнай святой імшы, просім адарыць нас сваёй ласкай, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай збаўчай таямніцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.
siostry, kap maju i waszu achwiaru, pryniał Bóg, Ojciec Wszechmogący. Niechaj Pan Bóg przyjmie wiarę z rąk Twoich na proslawlenie i chwalu imienia swego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Panie nasz Boże, dopomaży nam godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, bo kiedy my składamy eucharystyczną achwiarę, zdійсняется sprawa naszego odkupienia. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Ugorу serce. Uznosimy dla Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, уставіў абрад няспыннай ахвяры, і першы сябе самога прынёс Табе ахвяру збавленне, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пагасіла, які нас умацоўвае. А кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёла мы праслаўляем Цябе, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Miłościwy Ojcze, pokorna prosi i molim Ciebie, przez Jezusa Chrysta, Syna Twojego, naszego Pana, kab przyjął i pobłogosławił гэтые dary, гэтые приношения, гэтую świętую беззаганную ахвяру. Składamy je Tobie, najpierw za Twój święty katolicki Kościół. Будь łaskawy adorować z upokojem, achować, jadnać i kierować im we всім świecie. Razem со слугой Twoim, papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усіmi, kto wierno zachowuje i wyznaje katolicką i apostolską wierę. Pamiętaj, Panie, про слугов Твоих и про всех тут присутных, веру и отданность, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Тебе эту ахвяру хвалы, и яны Тебе приносят за себе и за всех своих близких, за откупление своих душов, за надею на збавление и урatowanie
узносить свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У jedności z усім Kościołem, u najświętejszy dzień, kiedy Pan nasz Jezus Chrystus był oddany za nas. Najpierw spaszaną wspominają błogosławioną zawsiody Pannu Maryję, Maci Boga i Pana naszego Jezusa Chrysta, a tak samo świętego Józefa, obrannika Najświętejszej Panny, świętych apostołów i muczeników Twoich, Piotra i Pawła, Andrzeja, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartolomieja, Macleja, Symona i Tadeusza, Lina, Kleta, Klimenta, Sixta, Kornelia, Kipriana, Laurencja, Chryzagona, Jana i Pawła, Kosmu i Damiana i всіх świętych Twoich. Przez ich zasługi i молитwy niechaj во всім оховує нас Твоя опека. Panie, łaskawo przyjmij, prosим, гэтую ахвяру od nas, Twoich sługów, i od усей сям'ї Twojej. Składajem je Tobie na uspomин tego dnia, kiedy nasz Pan Jezus Chrystus nakazał uczniom swoim zdійснять tajemnicy swojego ciała i krwi. Zachowaj dni nasze u Twoim supokoju, zbaw nas od wiecznego осудження i долучи do Twoich wybranych. Просим Тебе, Боже, мocą своего благословения освети гэтые дары и учини их досконалую и милою Тебе ахвяры, каб стали сены для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, нашего Пана Иисуса Христа. Напередодні муки, для збавлення нашого і усіх людей, це значить сьогодні, и Он узял хлеб у свои святые и достойные руки, поднявши в очи на небо. Да Тебе, Бога своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечеру взял гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благословив і даваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Panie, my sługi Twoje i Twój lud święty, uspamiнаючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное небоушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную,
chleb święty życia wiecznego i kielich wiecznego zbawienia. Uzględne je, miłościwa i spaghatna, i łaskawa przynieje, jak przyniał dary prawednego sługi Twojego Abela, ахвяру patriarcha naszego Abrahama i świętują Ty bezzaganną ахвяру, jaką przyniósł Tobie najwyższy świętar Twój, Melchizedek. Покорно просим Ciebie, Всемогутный Боже, загадай своему святому анiołu, занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, перед обличчя Твоей божской величи, как завсёды усе мы, які удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае благаславленне, нябеснае благаславленне і ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, померлую Марию, померлых святаров, які адышлі перед нами со знаком веры и свять у супокои. Просим Ciebie, Panie, daj im i усім, хто спочиває у Христі, пробувати у місце суцяшення, святла і супокою. Так само і нам, грешним слугам Твоим, які сподіваються на велику милосердність Твою, будь ласкавий дати уділ у єдності з Твоїми святими апостолами і мучениками, з Яном, Стефаном, Матеєм, Варнавом, Ігнацієм, Олександром, Марцеліном, Петром, Феліцитой, Перпетуєю, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией, Максимилианом Кольбе, святым Яном Павлом II и всеми святыми Твоими. Увяди, просим, и нас у их супольность, не дзеля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробаченню. Праз Христа нашего Пана. Праз якого Ты, Боже, ўсе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нам ім надзяляеш. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ojcze nasz, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху и заховали до всякого неспокою. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, na wierę Kościoła Twojego
I будь łaskawy zgodnie z Twojej woli дарить usупокой mi jedność. I żywiesz i władarysz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближним знак спокою. Baranku Boży, jaki daresz na sobie rachi światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki daresz na sobie rachi światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Твой баранок Боже, Твой той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі покликані на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Гэта тело мое, якое отдаецца за вас. Гэта келіх новага запавету у крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будзеце спажываць на ўспамін пра мяне.
Усемогутny Boże, uczyni jak my u czasowym życi, umocowany wieczeru Twojego Syna, zasłużyli stać udzielnikami Jego niebiesnej gościny, jaki żywie i władać na wieki wieczne ja. Вас выбрал Бог Отец Крist, и глаз свой для вас открыл, покликал быть святым и чистым, и руки ваши намастил. Як святари доброго неба, ведите за собой усіх. Раз руки ваши, дар хлеба, подав віверників своїх. Про вас він слово промовляє, а ви Христа даєте нам. Нехай же вас благословляє на кожному кроку Бог і Пан. Нехай во всіх владаних справах не будь мудростю для вас. Марія, Маті, хай ласкаво, вас отуляє у кожний час. Шановні, любі і дорогі наші, нечакано для мене, для нас усіх, на самому початку цього життя. Але коли приходимо, коли Пан веде, Він такое доручає. У ваші справді чудовні руки, руки від Бога, світло від світла, як ви по всім світі, з Його святим. Нехай буде благословлений Пан всіх небес, всього живого, усього, що бачне і не бачне. Дякую вам. Дякую вам. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю вольє, завсёды з вами-ем. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю вольє, завсёды з вами-ем. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю вольє, завсёды з вами-ем. I dla nas było nieczekane. Na pewno, kiedy właśnie czuli to poklikanie, kiedy się temu swój czas. Ja nie chcę z całego serca podziękować za waszej modlitwy, dzisiejszej Eucharystii i tej waszej modlitewnej podtrzymki. Tym, kto modlится za nas w Архарытках, kto za nas приймає по чарзі щодня Святую Комунію. Щиро вам дякую за цей духовний дар. Сьогодні під час інших харизма відправляю так само у ваших інтенціях Святу Імшу, як вдячність і просьба Божого благословення для вас так само за цей дар вашої молитви, дай духовної підтримки. Видите, это не дастся ни полечить, ни нам, ani wam. No, kaliści dać Bóg, конечно, my popatrzymy, że to się plony i obroty, ale na siebie naprawdę wielmi ciężko docenić
і ў словах выразіць вось тое, што праз гэта для нас чыніць. Думаю, найбольш мы самі адчуваем і відзім, як гэта Божая ласка і ваша малітоўная падтрымка дзейнічае ў нас, як мяняе нас, дапамагае нам вось у гэтай дарозе да святасці, аб якой таксама для нас просіце. Таму яшчэ раз шчыра усім вам дзякуй за гэтую малітоўную падтрымку і за тое, што пры вас і разам з вами можам таксама ўзрастаць, што ставіце перад намі вось тыя вяршыні, якія трэба здабываць нястомна, што з'яўляецеся такімі найлепшымі мабілізатарамі, напэўна. За гэта шчыра вам дзякуй. Гэта што датычыць вось так заканчэння ўжо гэтай літургіі, але як казаў на пачатку, гэта літургія сёння не кончыцца. Яна пераходзіць у заўтрашні гэты дзень. І таму за хвіліну мы перанесем Найсвяцейшы сакрамент у эту нашу цямніцу з левай майго боку. І будзе магчымасць сёння яшчэ трываць на малітве, на адарацыі до 22 гадзіне. Заўтра таксама перад літургіяй ўжо каплічка будзе адчынена, можна будзе прыйсці за ранёў і таксама трываць на малітве, вось гэта так у цішыні, сам на сам з Езусам, заахвочвае, запрашаем менавіта да гэтага. Заўтрашні дзень — гэта дзень цішыні, гэта дзень, у якім хочам сапраўды ў першую чаргу углядацца толькі ў крыж і сэрца Богу дзякаваць за гэту вялікую любоў, якую Ён мае да кожнага з нас, за ягоную ахвяру жыцця, дзеля таго, каб мы жылі, дзеля таго, каб мы былі свабоднымі, каб мы былі вольнымі. Гэта ягоная ахвяра любові. Заўтра таксама прыпамінаем, што абавязвае нас сціслы пост. Абмяжоўваемся не толькі ў спажыванні мяса, але таксама колькаснае спажыванне ежы. Пост абавязвае 14 гадоў. Але можна, хто хацеў бы далучыцца, канешне, і маладзейшым. Не маў гэтым перашкоды якойсьці. Ну і заўтра таксама літургія пачынаецца, а ў 18:30 крыжовым шляхом будзем разважаць гэтыя стацыі дарогі крыжовай Пана нашага Езуса Хрыста, а пасля яе адразу ж распачнецца літургія Вялікай Пятніцы, літургія Слова Божага, адарацыя крыжа і еўхарыстычная літургія. Таму таксама заўтра на гэтую нашу літургію запрашаем, каб мы працягнулі разважанне найбольшых таямніцаў нашага збаўлення, нашага трытую. Дзякую ўсім за ўдзел у гэтай літургіі, дзякую літургічнай службе алтара за ваше служэнне. Яшчэ трохі і такі вы будзеце, а ўсе астатнія ўжо на вуліцы будуць стаяць, але да гэтага часу, думаю, тут перайдзем у большае якосці памяшканне. Вось, таксама дзякуем нашаму хору за гэты спеў. Ужо больш падрабязныя падзякі ўжо там напрыканцы, пака літургія яшчэ не кончыцца, так што яшчэ усім зарана дзякуем. Але тых, хто прычыніўся, тым, хто прыбіраў таксама тут вакол каплічкі, рыхтаваў да гэтага часу, шчыра усім вам дзякуй. Пасля вячэры Езус адзін на адзін маліўся Айцу ў аліўным садзе. Адказваючы на любоў Бога, чалавек павінен адкрыць сваё сэрца і прысвяціць час малітве і прабыванню з Богам. Цяпер адбудзецца перанясенне Найсвяцейшага сакрамента ў цямніцу.